З развіццём навукова-тэхнічнага прагрэсу свет стаў больш шумным. Таму і праблема слыху стала больш актуальнай, чым 50-60 гадоў таму. Сёння ў Брэсцкай вобласці захворванні вуха не рэдкасць. Толькі за мінулы год у рэгіёне ў 4340 чалавек выявілі паталогію слыху ўпершыню. А ўвогуле на планеце страта слыху назіраецца як мінімум у 5% насельніцтва. У некаторых людзей верагоднасць трапіць да лор-урача са скаргамі на праблемы з вушамі крыху вышэйшая, чым у іншых. Чем больше возраст, тем эта проблема становится более актуальной. Поэтому чаще, конечно, попадают к нам люди в возрасте. Но в последнее время стали чаще обращаться молодые люди, чаще это которые пользуются наушниками длительно. Сначала у них появляются вроде как шумы, поначалу слух не изменен, но появление шума в голове, в ушах – это уже первые звоночки того, что снижение слуха не за горами. Раней у насельніцтва рэгіёна часта назіраліся хранічныя атыты. У многіх выпадках яны працякалі з рознымі ускладненнямі. Зараз гэта праблема пайшла на спад, кажуць отарыналарынголагі. У многім дзякуючы дыспансерызацыі, але затое павялічылася колькасць выпадкаў эксудатыўнага атыту. Это заболевание, когда страдает носоглотка, нелеченные какие-то риносинуситы, то есть заболевание полости носа, затрудненное носовое дыхание, более может быть недельной давности, может быть месячной давности. Нелеченные заболевания заложенности носа, затрудненного носового дыхания, вызывают эксудативные отиты. Вот сейчас это наиболее часто встречающееся заболевание, чаще всего оно встречается у деток. Спецыялісты паўтараюць, праблемы з захворваннямі вуха, а асабліва са слыхам, ёсць. Празмернае карыстанне навушнікамі – частая прычына страты слыху ўжо ў маладым узросце. Таму, калі чалавек заўважае шумы або вуха пачынае турбаваць іншым чынам, важна своечасова звярнуцца да ўрача. Бо ў некаторых выпадках запушчанасць захворванняў вуха можа прывесці да частковай або нават поўнай страты слыху. Анастасія Цукун, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».